lidi ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple posedí a tak ani nevědí, že než kožich čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Brum, brum, Оповіди для Ганульки. o čem se zdá medvědům? Hlavu zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc, vyšelmy, nechrápejte. У краі пагаслых сопак. Сёння, дарагая Ганулька, я запрашаю цябе ў падарожжа ў край пагаслых сопак. І вы, дзеці, далучайцеся. Тут я збіраўся фатаграфаваць цікавыя расліны, напрыклад, дзядоўнік, а таксама матылёў і, галоўнае, прывабныя краявіды. Таму што іх у краі пагаслых сопак багата як нідзе. Толькі не думай, Ганулька, што мы паехалі кудысьці да індзейцаў ці ў непралазныя джунглі. Гэты край знаходзіцца, так бы мовіць, пад бокам і называецца Цэнтральнае чэшскае ўзгор'е. Згаслыя сопкі даволі стромкія, таму мы і гэтым разам папацелі, як узыходзілі. Але ж краявіды таго вартыя. Што скажаш, Гондзік? Гэта любата, Ілішка. Зірнеш уніз і быццам апынаешся ў краіне ліліпутаў. Маленькія палі, хацінкі, чалавечкі. Сюды людзям трэба хадзіць абавязкова, каб яны бачылі, якія яны з вышыні малюпаткія. Затое тут наверсе здаешся сабе вялікім панам. Ну так, мядзведь панам свету, цудоўна. А чаму б і не паспрабаваць? Можа, Элішка хацела занатаваць гэтую ідэю ў гасцёвую кнігу для турыстаў, што ў адмысловай скрынцы. Але, на шчасце, у яе гэта не атрымалася. А вось Гонза надалей штурмаваў скрынку, бо быць панам свету вартае такіх высілкаў. Таму я лепш пасадзіў яго на плечы і знёс адтуль. Праз гушчар калючак мы дайшлі на яшчэ адзін назіральны пункт. І тут было вельмі прыгожа. Мядзведзяў пачала ўжо мучыць смага. Таму мы ўзрадаваліся, калі натрапілі ў адной вёсачцы на калонку. Ваду хоць і нельга было піць, але толькі людзям, мядзведзям усё адно, яны маглі б напіцца хоць з лужыны. Але Гонзу гэтага было мала. Ён хацеў сам напампаваць яшчэ вады. Але некаторым рэчам, такім як карыстанне калонкай, у мядзведжай школе не вучаць. Наступная стромкая гара, на якую мы вырашылі ўзысці, называлася Вострая. Гэтым усё сказана. Во дзе будзе нам цяжка. Але ж на вяршыні гары, кажуць, ёсць руіны старога замку, таму мне было цікава. Можа, вятро пашэпча нам там казку пра заклятую прынцэсу? Можа, яна тут жыла і звалі яе Мілышаўчанка паводле вунь той прыгожай гары? Аёй, Элішка натрапіла на асінае гняздо. Аёй, што гэта за калючкі? Ніякай прынцэсы тут не было, толькі вядзьмарка з асіным роем замест чорнай коткі. Мы ў гару няспынна лезем, між кустоў густых хваін. Прыгажуня ў сонным лесе
спіць сярод сяброў сваіх. Скамянелі яны быццам, запыніўся даўні час. Іх няпроста дабудзіцца. Ну, хай спяць на гэты раз. І сапраўды, выглядае тут усё, як у казцы пра прыгажуню ў сонным лесе. Але ніякай прыгажуні прынцэсы мы ў руінах не знайшлі. Хаця ўява, што яе замест прынца мог бы пабудзіць пацалункам мядзведзь Гонза, мяне павесяліла. Элішка, чуеш? Вацлаў лічыць, што я мушу пацалаваць нейкую прынцэсу. Праўда? Каб яна не спалохалася? Дурніца, яна б нам смакаты дала, торт ці штось такое. Ці збанок мёду. Куды гэты Вацлаў ляціць? Я нікуды не пайду, буду шукаць прынцэсу і па ўсім. Па дарозе ўніз Элішка спынілася і адмовілася ісці далей. Я не ведаў чаму. Можа, стамілася. Таму я паабяцаў ёй даць нейкай смакаты і, галоўнае, асвяжыцца ў халоднай вадзе. У даліне каля бабровага ручая быў халадок. Крыштальна чыстая вада звонка шумела і несупынна скакала па камянях, спяшаючыся кудысьці ўніз. Гонза з Элішкай спрабавалі сваімі ўжо даволі шырокімі лапамі спыніць таропкую ваду. «Чакай, вада, не спяшайся, мы хочам з табой пасябраваць», здавалася, мармыталі яны. Але вада не слухалася і ўцякала далей, каб замест яе прыцякала новая, такая ж бурапенная, срэбная і сцюдзёная. І мы былі шчасныя. Калі мядзведзікі ўжо як след змачылі свае футры, мы выдаліся на апошні сённяшні прыпынак у старую каменяломню на Дубовай гары. Тутэйшая скала неверагодна стракатая, як піжама ці зебра, і крыху нагадвае трубы аргану ці шкілет агромністага карпа. Мядзведзікі агледзеліся, а пасля падышлі да мяне і сталі мяне аблізваць. Сёння, Вацлаў, была сапраўды цікавая выцечка. Дзякуй. Brum, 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 o čem se zdá medvědům, hlavu zadek nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšelmi, nechápejte velmi, nebo si zboříte dům. Honzíka a Elišku podrbejte na bříšku, strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Brum, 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 o čem se zdá medvědům, hlavu zadek nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel mi, nechlápejte velmi, nebo si zboříte dům.